Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. З вами Кася, Лесик і Глеб. Тільки початок тижня, а я вже думаю і думаю. Про нешта прыемнае. Так, про суботу і нядзелю. Нешта ты вельмі спяшаешься, Кася. А чому не спяшацца, калі ў мяне цудоўныя планы? Тады подзяліся імі са сваімі сябрамі. Калі ласка, я збіраюся у кіно. Ого, супер! А можна з тобою? Вядома, разам заўжды цікавей. А на які фільм ми пойдем? Я пакуль не вырашыла, што паглядзець, але афіша кінотэатру вельмі багатая. А давайте пойдем на прэм'еру. Прэм'ера – гэта першы паказ фільма. Яго толькі-толькі зрабілі, і да гэтага яго ніхто не бачыў. Правильно, пойдем на прэм'еру. І абавязкова падчас прагляду я буду частавацца попкорнам. Сябры мае, раю гэта не рабіць. Лепш не адрывацца ад прагляду фільма на ежу і тым больш не перашкаджаць сваім хрустам суседзям у зале. Правильно. А попкорном мы можем пачаставацца і пасля кінасеансу. А вось гісторыяй попкорна можам пацікавіцца зараз. Няўжо у попкорна ёсць свая гісторыя? Ёсць і нават вельмі цікавая. У гэта складана паверыць. Слухайце уважліва. А ведаеце, што попкорн старэйшы за матэматыку? Не можа такога быць. Ага, жартуеш. Ні кроплі жарту. Археолагі знайшлі попкорн у пячорах Мексікі і вызначылі, што ляжыць ён там больш за 5000 гадоў. Значыць, індзейцы ўжо тады сядзелі з попкорнам і абмяркоўвалі нейкі фільм? Хутчэй яны абмяркоўвалі малюнкі, якія знайшлі на сценах пячор. Для індзейцаў попкорн быў не проста ежай. Яны нанізвалі яго на ніткі і насілі як упрыгажэнне. Ага, модны аксесуар. Калекцыя вясна 3000 гадоў да нашай эры. А яшчэ попкорн выкарыстоўвалі ў рытуалах. Кукурузныя зерні кідалі ў агонь, як ахвяру багам. Атрымліваецца попкорн, калі зерні кукурузы награваецца. Пры гэтым чуецца характэрны выбух. Дарэчы, кукурузны выбух адбываецца таму, што ўнутры зерня знаходзіцца вада. Вось яно што. І яна не выпарваецца. Яна награваецца, ціск расце і бах! Вось вам і попкорн. Значыць, гэта фізіка. А яшчэ археалогія. Калі ведаць, што попкорн з'явіўся так даўно. 100%. Прыемнага хрумсту. Вось у выхадныя і пахрумкаем. Пасля кінапрагляду. А зараз я прапаную паглядзець ранішні мультфільм. Сябры, я нядаўна пазнаёміўся з адной вельмі незвычайнай птушкай. А мы з такой птушачкай маглі раней сустракацца? Не ведаю. Гэта вельмі прыгожая і трохі смешная птушка. А якое у яе імя? Завецца казадой. Ой, я ведаю такую. А я пра такую птушку ніколі не чуў. Тады мы з Лесікам з задавальненнем пазнаёмім цябе, Глеб, і ўсіх нашых гледачоў з гэтай асобай. Увага, увага! Перад вамі казадой. У старыя часы лічылася, што ён забірае малако ў рагатых жывёл. Казадою у мінулым увогуле падазравалі ў чараўніцтве. А сёння мы ведаем, што гэта няпраўда. Казадой – карысная птушка, якая ловіць насякомых. Таму не дзіва, што побач з рагатымі жывёламі іх шмат. Дарэчы, у беларускай мове у казадоя ёсць і яшчэ адно імя. Ого, мне казадой пра яго не гаварыў. Ляляк. Ляляк? Гэта што, нешта звязанае з лялькамі? Зусім не. Назва паходзіць ад лякацца, што значыць пужацца. Гэта таму, што казадоі пужаліся людзей? Можа, і пужаліся, але і самі маглі напужаць. Вось яно што! І як жа? Птушкі асцярожныя. Іх убачыць можна зблізку. І часта чалавек не чакаў сустрэчы. Зразумела, ад такой сустрэчы ён пужаўся. А яшчэ казадоі спяваюць не як усе птушкі. А як? Іх голас нагадвае тарахценне матацыкла. Вось гэта артыст!
Казадой зусім невялікі, прыкладна памерам з голуба. Размах крыла ў яго каля 65 сантиметров. Сёння ўбачыць казадоя ў дзікай прыродзе вялікая ўдача. Таму што ён актыўны толькі ў прыцемках і ноччу. Менавіта. А яшчэ гэтая птушка майстар маскіроўкі. Я нават ёй зайздрошчу. Для казадоя гэта зусім не складана. Як і для многіх птушак. Не зусім. Пер'е казадоя практычна зліваецца з колерам ляснога подсцілу і кары дрэў. Сапраўдны хамелеон. І гэта супер. Вось бы мне так. Няма чаму зайздросціць. Ты хочаш злівацца з дрэвамі? Не, але як забаўна было б гуляць у хованкі. Тут не паспрачаешся. А я ведаю, што казадой не стварае гняздо на дрэве, толькі не разумею, чаму. А чаму бы не? На вышыні больш бяспечна. Драпежнікі не змогуць дастаць. Як ты ўжо заўважыла, казадой умее добра хавацца, таму спакойна адкладае яйкі на зямлю. І яго не турбуюць? Звычайна не. Фантастыка! Як думаеш, можна зараз яго знайсці? Думаю, не. Казадоі на зімоўку ляцяць у вырай, звычайна ў паўднёвую Афрыку. Значыць, туды ідзе цёпла. А калі яны вяртаюцца? Вясной, звычайна ў канцы красавіка. Тады ў красавіку пойдзем шукаць. Дамовіліся. Сябры, дзякуй за цікавае знаёмства. Аказваецца, у нашай краіне вельмі многа цікавых і прыгожых птушак. Так, гэта праўда. А мы заўжды гатовы знаёміць і цябе, і нашых гледачоў. Дзякуй. А зараз, можа, зробім невялікі перапынак на мультфільм? Сядайце зручней. Мультфільм пачынаецца. Як вам мульцік? Цудоўны! Вось і мне спадабаўся. Ну, раз настрой добры, вы гатовы да новай гульні. Безумоўна. Ужо снежань, і вы ведаеце, чаму ён так завецца. Вядома, за снегу, які часта ў гэтым месяцы ідзе. Верна, спадзяюся, пра астатнія месяцы вы ведаеце не менш. Сёння у нас гульня «Як ён завецца». А цікава, што ты маеш на ўвазе? Каляндар. Здорово! Давайте пачынаць гульню. Пытанне першае. Беларуская назва якога месяца паходзіць ад рэшткаў раслін? Што ты маеш на ўвазе? Вось ёсць месяц сакавік. Ад слова сок. Так, слова вернае, але я загадаў іншае. Можа, ліпень? Не. Тады я здаюся. Правільны адказ – кастрычнік. Вось як! А я думала, яго назва паходзіць ад агня. Чырвонае, жоўтае асенняе лісце нагадвае касцёр. Кастрычнік паходзіць ад слова кастрыцца. Гэта рэшткі, якія заставаліся ў майстроў пасля працы са льном. Цікава. Дзякуй, Лесік. Яшчэ адно пытанне. Як завецца месяц, які пачынаецца з загадвання жаданняў? Не ведаю, як у вас, а я загадваю жаданні кожны месяц. А ў цябе, Лесік, кожны месяц пачынаецца з цікавых фактаў, так? У мяне адназначна. А у вас? Пэўна, ты загадаў студзень. У ноч 31 снежня на 1 студзеня заўсёды хочацца загадаць жаданне. Верна. І здзейсніцца. Навукай пакуль не пацверджана. Абавязкова здзейсніцца. Дакажам самі. Бачу, вы ўжо пачалі думаць пра навагоднія жаданні. Таму прапаную зрабіць невялікую паўзу і паглядзець мультфільм. Надышоў час развітвацца. Аднак спярша пажадаем нашым гледачам часцей марыць. І пажадаем усім цудоўнага настрою. І адкрываць новае. У выхадны мы адправімся ў кіно. Можа, і з вамі там сустрэнемся. Але мы чакаем усіх з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы на тэлеканале «Беларусь-3». Адбудзецца наша сустрэча, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!